Вітаю! Гэта біябурбалка, падкаст пра біялогію. Я Міша, я не біёлаг, але цікаўны. Мінулым разам мая сувядоўца Аня размаўляла з арнітолагам Настай Кузьмянковай, і я не здолеў да іх далучыцца. І гэта шкада, бо размова атрымалася вельмі цікавая. Яны адказвалі тады на пытанне, чаму і якім чынам птушкі вяртаюцца з выраю дадому. Але ў працэсе размовы абмеркавалі яшчэ некалькі пытанняў і цікавостак, якія ў выніку не ўвайшлі ў выпуск. Калі мы з Аняй той выпуск рэдагавалі, то мы рэзалі і плакалі, бо даводзілася выразаць вельмі цікавыя кавалкі. Але пасля мы перасталі плакаць, бо зразумелі, што ў нас гэтага бонуснага кантэнту назбіралася яшчэ на адзін выпуск. Таму сёння мы працягваем даведвацца пра птушак. Прапаную вам, шаноўныя слухачы, мае топ-3 з тых цікавостак, якія не ўвайшлі ў папярэдні выпуск. Першая цікавостка. З 13-го выпуску мы даведаліся, што некаторыя птушкі могуць ляцець да выраю некалькі тысяч кіламетраў. Але колькі птушка можа ляцець не сядаючы і не робячы прыпынкаў? Адказвае спадарыня арнітолаг. Я ўжо сказала, што ёсць птушкі, якія лятуць бліжэй, а якія далей. Але ёсць яшчэ і тыя, хто робіць гэта, напрыклад, беспасадачна. Вось гэта сярод кулікоў ёсць такія таварышы, якія любяць зляцець з аднаго месца і потым з месца свайго гнездавання і сесть ужо толькі на месца зімоўкі. Яны не ідуць, яны нідзе не прыпыняюцца, яны проста ляцяць. А куды яны ляцяць? У які краіны? Вот зараз раскажу гэты прыклад. Гэта малы грыцук. Такі таварыш, які гняздуецца на Алясцы, Чукотцы, вось там, даволі такі на поўначы. І потым ляціць на зімоўку у Аўстралію і Новую Зеландію. Вот у такія месцы. І ляціць увесь час над вадой. І гэты пералёт ён робіць вось адным разам. Падняўся і праз 8 дзён прызямліўся у Аўстраліі, напрыклад. Божа. А як яны вытрымоўваюць гэта? Як яны наогул без ежы? І гэта ж якая нагрузка на цягліцы яшчэ? То бок трэба нейкія рэжымы там сну ці што? Так, зноў жа, навукоўцы гэта спрабуюць высветліць. Не надта пакуль што паспяхова, дарэчы. Канешне, яны прасунуліся, калі вось з'явіліся спутнікавыя перадатчыкі, якія табе проста амаль у рэальным часе могуць дасылаць інфармацыю, як птушка ляціць. Вось тады высветлілася, што яны ляцяць над вадой. Увогуле гэта зноў жа не характэрна для птушак, якія мігруюць. Птушкі не надта любяць летаць над воднымі перашкодамі, асабліва вялікімі. Яны нават там верабіны, яны нават возера тыпу асвейскага, яны будуць аблетаць па беразе, па кусцікам. Але вось ёсць такія таварышы, як малы грыцук, якіх гэта ніяк не спыняе. І вось большая частка гэтага шляху з Чукоткі да Аўстраліі, яна проста над вадой. І по дадзеным гэтых перадатчыкаў самка ляцела 8 дзён, пераадолела 12 000 кіламетраў і прызямлілася такі ў Аўстраліі. Зразумела, што яны накопліваюць запасы тлусту перад тым, як ляцець. І гэта датычыцца ўсіх відаў птушак, якія далёка лятуць. Вось, і ўвогуле мігруюць. Нават там сініцы, яны будуць перад пачаткам міграцыі, яны будуць таксама набіраць гэты тлуст. Вось, ну і кулікі, яны, напрыклад, увогуле у гэты час перад міграцыяй проста без перапынку ядуць увесь дзень, каб набраць вось гэты запас энергіі. Але, наколькі я чытала, калі навукоўцы пералічылі, значыць, гэты запас гэтага тлусту у энергію і паглядзелі, ці павінны яе хапіць, каб пераляцець вось гэты шлях, то чыста з пункту гледжання фізікі яе не хапае. Але як яе хапае грыцуку, пакуль што невядома. Таму гэта такая одна з самых неверагодных такіх пералётаў сярод птушак і вельмі захапляльных. Потым яшчэ ёсць такі экстрэмальны прыклад. Гэта горная гусь. Яна гняздуецца ў Цэнтральнай Азіі, а зімуе ў Індыі. І тут, каб пераляцець, трэба пераадолець іншую перашкоду, а менавіта Гімалай. А Гімалаі даволі высокія. І вось высветлілася, што наша гэтая гусь, ну яна не адна, канешне, яны групы ляцяць. Ёсць такія выпадкі, калі іх рэгістравалі на высоце 10 кіламетраў. Ого.
уверх, разумееце. У снезе, зразумела, што. Ну, я не ведаю там ці ў снезе, Ага. ці ў льду. Карацей, навукоўцаў непакоіць тое, што там паветра ўжо не ўтрымлівае так шмат кіслароду, і там цяжка проста-напроста дыхаць. Ёсць пэўныя адказы, як яны гэта робяць. Кажуць, што вось яны сваю цеплааддачу паніжаюць, што гемаглабіна ў іх структура трошку адрозніваецца ад іншых птушак, якія так высока не летаюць, што яны павышаюць вентыляцыю сваіх лёгкіх, але зноў жа яно можа гэта часткова дапамагаць, але гэта не вырашае ўсю праблему. Патрабуе даследаванняў, як яны гэта робяць. Вось такія ёсць таварышы. Нават звычайная палявая падкаменка, якую вы можаце пабачыць як бы і ў Беларусі, у полі каля вёскі альбо недзе на краю горада. Зноў жа больш прыгожы самец, такі шэранькі з белай броўкай, вельмі такі сімпатычны. Вось нават гэта палявая падкаменка, яна таксама вельмі цікава ляціць, бо яна як бы зімуюць у Афрыцы на поўдні ад Сахары. Нашы слухачы, на жаль, не бачаць, але ў нас тут хвост, каціны хвост увайшоў у чат. Так, з'явіўся хвосцік маёй коткі, яна так робіць, канешне. Ну, так і вось, і гэта падкаменка, яна з гэтай Сахары потым ляціць у некалькіх напрамках. І вось частка яна будзе ляцець, напрыклад, у Канаду і Грэнландыю. Для гэтага трэба як бы пералецець акіян на хвіліначку, Атлантыку, і зноў жа для вербійнай птушкі гэта адно з такіх з выключэнняў, зноў жа яны не летаюць звычайна над акіянамі. Вось падкаменка гэта робіць, таксама не есці, гэта не крычка, якая можа там хаця б рыбку злавіць, а проста ляціць над акіянам і неяк аказваецца ў Канадзе. А навошта ёй Канаду? У Афрыку ляцяць, атрымліваецца, што з Канады птушкі, і, знаеш, з Беларусі, там, з Расіі таксама. І вось частка, значыць, будзе летець у Канаду, а другая частка будзе летець вось у Еўразію. І прычым яна не будзе спыняцца на Беларусі альбо на еўрапейскай часткі Расіі, а некаторыя з іх возьмуць і паляцяць на Аляску. Праз усю Сібір. Уявіце сабе, як тут разабрацца гэтым бедным навукоўцам у адной папуляцыі. Паміж сабой скрэшваюцца, маюць сувязі, потым разлятаюцца на розныя месцы гнездавання? Вот яны разлятаюцца так. Хто дзе з'явіўся, той туды як бы і паляцеў. Ну, цікава, што вось у іх адно месца зімоўкі. І цікава, што такі вялікі пералёт для вербійнай птушкі праз ваду, праз акіян, ну, гэта незвычайная рэч. То бок, дзе нарадзіўся, там і прыдаўся, для птушак гэта працуе вельмі добра, так? Так, 100%. Некаторыя кулікі, ось такая водна-балотная група птушак з доўгімі носікамі і ножкамі. І вось, значыць, адзін з гэтых відаў, яны часам могуць вяртацца да свайго гнязда, дзе яны з'явіліся, альбо там, дзе яны гнездаваліся да гэтага, у папярэднім сезоне, вось проста літаральна да кочачкі на лузе. Вось просто да той самай, так, дзе яны ў тым годзе як бы з'явіліся ў гнездзе. І гэта, канешне, вельмі цікава. Ну што, уявілі, як ляцяць адчайныя птушкі праз горы і акіяны без ежы і адпачынку? Ну, не ўсе, канешне. Некаторыя, наадварот, застаюцца зімаваць. Напрыклад, сінічкі. І хочацца іх падтрымаць і падкарміць. Таму наступнае пытанне практычнае. Калі і чым іх падкармліваць? Я пачынаю карміць сінічак недзе з сярэдзіны лістапада ўжо, таму што яны не адразу знаходзяць тут кармушку. У мяне такое месца не вельмі папулярнае сярод птушак. Таму каб яны раней даведаліся, я вешаю, ну я не ведаю, ці сярэдзіна лістапада гэта рана ці не рана. Не, гэта нормально, гэта якраз добра. Некаторыя ўжо з верасня пачынаюць, гэта рана, так што. То вось, і у мяне назіраецца жор птушыны. То бок лістапад гэта самы папулярны сезон на кармушцы насамрэч, таму што прылятаюць і дзятлы, і сініцы, вераб'і, і ўсе жаруць за мілую душу. То бок узімку у мяне менш птушак. Вось, я так разумею, што яны проста рыхтуюцца да зімы. Такі, о, семкі, добра. А ўзімку ўжо так перабіраюць насамрэч. Мне муж кажа, твае куры тут разграбаюць усё. Калі вось сумесь чорных семяк з нечым яшчэ, там, каб ім было разнастайнасць, то яны проста лапамі разграбаюць. Астатні шукаюць чорныя семкі. Вось так і жывем у Европе. Птушак, семкі сланечніка, і таму
яны часам, калі нейкую сумесь насыпаюць, то яны хутчэй за ўсё выядаюцца. А я думаю, што гэта яшчэ вось такая сезоннасць на тваёй сталоўцы, яна можа быць яшчэ звязана з тым, што, напрыклад, у цябе з'яўляецца адна з першых сталовак, напрыклад. І навокал пакуль што яшчэ няма, і яны такія, ну, ўсё, як бы паляцім туды. А потым з'яўляецца больш прапаноў, і ўжо птушкі перараспрадзяляюцца неяк больш, напрыклад, на тэрыторыі. Такое таксама можа быць, бо часам людзі кажуць, што вось, ну, не знаходзяць сталоўку, вось я там ужо палажыў і тое, і сё, і камячкоў ім нарабіў, і сала павесіў, і сланечнікі такі-сякі прышапіў, а ніхто не ляціць. Ну, вось. І часам гэта, канешне, з лакалізацыяй гэтай сталоўкі можа быць звязана, што, як бы, напрыклад, вельмі высока, альбо яшчэ што. Але часам гэта можа быць звязана проста з тым, што яны ўжо наеліся проста зашмат, ужо зашмат. У суседзяў. Так. Так, наеліся суседзяў, безумоўна. Вось, ну і калі мы ўжо пачалі пра падкормку, то я скажу такую одну важную рэч, што трэба птушак падкармліваць, а не карміць. Мне вось вельмі падабаецца гэта. Так. Я спрабую. Ты, канешне, разумееш, што калі ты іх бачыш, якія яны мілыя, як яны ўсё гэта хуценька ўсё з'ядаюць, то хочацца ж ім даць яшчэ і яшчэ. І потым расказваюць, што вось мы скармілі, значыць, птушкам 5 картапляных мяшкоў семак за зіму. Не столькі грошаў няма, я іх Дзе вы ўзялі столько семак? Вось, то бок так не трэба. Трэба неяк выдаткаваць. Вось проста. А слухай, а калі вось мы ўжо размаўляем пра вясну, калі спыняцца? Калі спыняць падкормку? Ну, я б ужо спыняла, вось калі сышоў снег, ужо пачаліся такія, можа, могуць нават яшчэ захоўвацца невялічкія маразы, але я б ужо яе спыняла. Можа, не зусім бы у адзін дзень перарвала, да? Але б я ўжо сыпала меней, ужо б іх набудоўвала на тое, што вясна, снега няма, і ежу шукаць прасцей, бо мы падкармліваем, ну чаму? Таму што снег, таму што марозы, і ежу шукаць складана, а часам там у Беларусі, вось, напрыклад, апошнія гады, вось гэты ледзяны дождж, гэта ўжо, ну, як бы, нікога не здзіўляе. А для птушак гэта самае такое дрэннае надвор'е, бо ўсё пакрываецца вось гэтай слоем ільду, з-пад якога яны проста не могуць выкалупаць сабе ежу і не могуць яе дастаць. І таму, ну, могуць рэальна проста памерці за ноч, бо не хопіць энергіі, каб яе перажыць. Вось. А потым ужо, калі няма снегу, ўсё, калі ласка, самі. І некаторыя, вось, зноў жа, людзі кормяць аж да траўня якога-небудзь, і вось гэта ўжо дакладна не трэба. Вот проста, давайце так, сакавік, добра яшчэ, корміце, але ўжо трошку так спыняецеся. І ўсё, толькі красавік першае, вы адразу, да, пабачэнне. З вамі было вельмі добра. Побачимся в наступным годзе. Добрага вам паспяховага сезоннага гнездавання. А ты скажы яшчэ, чаму гэта нельга? Чаму гэта нельга? Бо птушкі, канешне, калі ў іх ёсць вось такое месца, дзе іх пакормяць, то, канешне, яны перастаюць шукаць ежу вакол самі. Чаму я кажу, што трэба не карміць, а падкармліваць, каб ежа сканчалася, і яны разлеталіся далей. Зноў жа, калі вы іх падкармліваеце, вы канцэнтруеце птушак на адным месцы. Гэта што? Гэта зноў жа распаўсюджанне якіх-небудзь хвароб. Прыляцела адна хворая птушачка, потым іх ужо болей і болей, і гэтак далей. Вось, гэта месца, зноў жа, дзе могуць драпежнікі іх пад'едаць. І як бы ўзімку мы з гэтым мірамся, ну, гэта такая сталоўка, канешне, але гэта сталоўка для ўсіх, да, і не толькі семкамі, сланечнікам мы там кормім, а часам і самімі сінічкамі. Напрыклад, шуляка, карагольчыка, прабачце, адвядзіце ўразлівых ад экрану. Скажы яшчэ раз, як называюць гэту птушку? Шуляк, карагольчык. Вось, гэта па-руску, гэта ястреб-перепелятнік. Такі маленечкі драпежнік, вось, які спецыялізуецца якраз такі на птушках і вельмі хутка знаходзіць усе сталоўкі на раёне, бо для яго, канешне, вельмі зручна. Там ужо сініцы усе сканцэнтраваныя. Можна адбіраць, якая табе бліжэй. І таксама неблага правесці гэтую зіму. Яму ж таксама трэба шукаць сабе ежу. Вось, то бок, калі мы там доўга птушак трымаем, то гэта таксама павялічвае пагрозу для іх проста быць з'едзенымі. І часам могуць прылетаць і некалькі шулякоў на такія месцы.
Вось. Ну і ўвогуле мы калі падкормліваем птушак, мы ўсё ж такі ўмешваемся ў іх жыццё, у іх як бы прыродныя вось гэтыя рытмы, і мы можам ім дапамагчы, але не трэба іх вось збіваць, каб яны ўжо туды проста сядзелі і чакалі ў гэтым кусце, што вы ім насыпеце ежы. Ну і зноў жа карміце, калі ласка, правільнай ежы, не падсыпайце ім там батоны, гэтак далей, і не кажыце, што яны ядуць, і гэта не аргумент. Так, хлеб і батон, птушкам гамон. Мы гэта ведаем. Во, клас. Такім чынам, калі знайшлі ў хаце чэрствы хлеб, не кідайце яго птушкам. Ёсць больш гуманныя варыянты, што з ім зрабіць. Напрыклад, сухарыкі ці нават квас. У Паўночнай Амерыцы чэрствым хлебам фаршуюць індычку, у Латвіі з яго робяць дэсерт, накшталт пудынга. Дарэчы, пра дэсерты і птушак цікавостка, якая крыху ўзрывала мне мозг. Усе ж ведаюць цукеркі, птушынае малако. Напэўна, не толькі я, калі сустракаўся з такімі цукеркамі, задумваўся, а чаму яно птушынае? У птушак жа няма ніякага малака. Высвятляецца, што ў некаторых ёсць. І не гледзячы на тое, што для птушак у цэлым гэта не тыпова, прыклад птушак, які кормяць сваіх птушанят гэтым птушыным малаком, ёсць зусім побач з намі. Гэта галубы. У голубоў тут увогуле такая выключная сітуацыя, бо яны першыя дзён 10 выкормліваюць сваіх птушанят спецыфічнай штукай, якая называецца птушынае малако. Яна у выпадку... Што? У мяне адразу асацыяцыя з цукеркамі, вось птушынае малако. Так. Але я звычайна асацыявала іх не з тым, чым кормяць, а з тым, што выходзіць з птушкі, тому што яны такі белыя, з чорненькім, вось, і заўсёды быў такі жарт у дзяцінстве. Ёсць нешта, нейкае падабенства ёсць, на жаль. Прабачце нас, людзі, кандытары, хто прыдумаў гэта дэсерт, гэтую цукерку. Птушынае малако існуе, насамрэч. Слухай. Я не ведаю, хто прыдумаў, што яно павінна быць беленькае ўнутры і з шакаладнай вось гэтай глазур'ю зверху. Я не ведаю, чаму яны вырашылі, бо ў голубоў яно не так выглядае. Яно пачынае выпрацоўвацца, калі вот з'яўляюцца птушаняты, у валяку, гэта зоб па-руску. Вось гэты валяк пачынае выпрацоўваць сумесь тлусту плюс бялку. І гэта такая як бы густая штучка, якую птушаняты яны склёўваюць проста з горла ў бацькоў. Што вельмі прыгожа у прыродзе. Прасоўваюць галаву у рот бацьку ці маці і як бы кормяцца. Гэта птушынае малако, яно вельмі спажыўнае. І рабілі такія эксперыменты. Выкармлівалі куранят некаторы час гэтым малаком і высветлілі, што яны растуць значна хутчэй, набіраюць большую вагу. То бок, сапраўды, голуби шмат энергіі сваім птушанятам перадаюць. Так. І таму яны таксама вельмі хутка растуць, дарэчы, птушаняты голубоў. Ужо на наступны дзень яны ўжо значна цяжэйшыя. Слухай, у мяне ёсць стартап. Мала таго, што голубоў можна як пошту выкарыстоўваць, гэта ўжо все ведаюць. Можна яшчэ іх прывучыць выкормліваць птушанят. Куранят, так. Так, это будзе, конечно, цікава. І вельмі экалагічненька, трэба сказаць. Так. Без усялякіх там камбікормаў. О, вырастим бройлеру без камбікорму. Ну все, это будзе лозунг. Цікава. Дзякую. Значыцца, птушынае малако, але крыві там няма, да? У ім, то бок яно не чырвонае. У выпадку голубоў няма, у выпадку фламінга ёсць. Вось, напрыклад, у фламінга таксама ёсць птушынае малако, і там яшчэ трошкі крыві бацькоўскай. Ну, я думаю, гэта можа ўплываць на імунітэт, напрыклад, у тым ліку. Што там нейкіх хвароб яны таксама перадаюць там. Устойлівасць сваім птушанятам. Ну і наогул кроў у нас быў выпуск пра тое, чаму мухі кусаюць, навошта. Вось, і мы разабраліся, што кроў гэта такі пратэінавы коктейльчык вельмі якасны. Мы выбачаемся перад аматарамі цукерак птушынае малако, якія зараз паслухалі і зразумелі, што іх успрыманне гэтай фразы ніколі не будзе ранейшым. Ну вось, гэта быў мой топ-3 бонусных цікавостак ад Насты Кузьмянковай. У яе багата іншых цікавостак у інстаграме, таму падпісвайцеся, калі яшчэ не. Нашы сталыя слухачы, магчыма, чакаюць у гэтым месцы мараль. Для мяне яе гэтым разам натхніў сам працэс
рэдагавання гэтага выпуску. Вось калі вы слухаеце любімы падкаст, ці глядзіце TikTok, ці нават паўнавартасны фільм, ці чытаеце інтэрв'ю з нейкім дзеячам навукі, палітыкі, культуры, які вас цікавіць, уявіце, колькі ўсяго не патрапіла ў фінальную версію. Бывае, варта памятаць, што фінальны прадукт дае толькі частковае ўяўленне аб тым, што адбылося. І што можа быць цікава знайсці і даведацца пра тое, што засталося па-за кадрам. Мы, дарэчы, часам дзелімся тым, што не ўвайшло ў асноўны выпуск у нашых каналах у Telegram і Instagram, таму далучайцеся і, канешне, дасылайце нам свае пытанні пра біялогію, пра якія хацелі б атрымаць адказ. Да сустрэчы!